Францішок Асізі, щирою любов'ю до ближніх, нас научи наповняться, нами с небесом керуй. Там, где надежда сломана, верой любовь зруйнованы, моцой любови Христовой, новый костел отбудуй. Святый Франтишек, родом з Асізі, ти голос Божий чув на землі, тому з тобою, стежкой святою, братом і сестрам сотні пошли. Святий Францішок з Асізі, щирою любов'ю до ближніх, нас научи наповняться, нами с небесом керуй. Там, где надежда сломана, верой любовь зруйнованы, моцой любови Христовой, новый костел отбудуй. Святый Франтишек, родом з Асізі, кляштором свечки сяють ярчей, тисячі храмов чекають справно праці духовних твоїх дітей. Святий Франтішок з Асізі, щирою любов'ю до ближніх, нас научи наповняться, нами с небесом керуй. Там, где надежда сломана, верой любовь зруйнованы, моцой любови Христовой, новый костел отбудуй. Там, где надежда сломана, верой любовь зруйнованы, моцой любови Христовой, новый костел отбудуй. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Дарагія браты і сёстры, вельмі радасна вас вітаць. Гэтым суботнім вечарам распачынаем святкаванне Дня Гасподняга, нядзелі. Распачынаем урачыстасцю святога Францішка, якая працягваецца ўвесь гэты дзень. Урачыстасць нашага заснавальніка, якому у наступным годзе ўжо споўніцца 800 год са дня нараджэння да неба. Святы Францішак, я думаю, што многім з нас вельмі блізкі, вельмі знаёмы. Многія супольнасці нашай парафіі маюць яго як свайго натхняльніка, галоўнага такога апекуна, таго чалавека, якога пазнаём, разам з якім хочам пазнаваць Езуса Хрыста. І вельмі радасна ўсіх вас бачыць, вітаць у гэты дзень, што і для нас, братоў капуцынаў, гэта вельмі каштоўна, што столькі людзей хочуць раздзяліць з намі радасць гэтага святкавання. Вельмі рады ўжо другі дзень запар прывітаць айца Паўла, дамініканца, які служыць у Віцебску. Ёсць такая старажытная традыцыя, што так вот мы спрабуем пазнаваць, успамінаць, як святы Францішак Бога шукаў, карыстаемся з яго досведу. А для нас саміх таксама вельмі каштоўна пачуць, можна сказаць, звонку, як святого Францішка бачаць у іншых духоўнасцях.
Так? І таму ёсць такая традыцыя, што запрашаем дамініканцаў. Гэта такі ордэн, які паралельна паўставаў разам з нашым. Праўдападобна, ёсць такая верагоднасць, дакладна невядома, што святы Францішак і Дамінік былі нават сябрамі, сустрэліся на Латаранскім саборы, 4-м латаранскім, па-мойму. І сапраўды так, калі лічыць па колькасці анекдотаў пра францішканаў і дамініканаў, можна зразумець, што нашы ордэны вельмі моцна звязаны паміж сабой. Таму, ойча, шчыра вітаем, дзякуем, што узбагачаеш гэтую нашу літургію, нашу малітву. Просім аб тым, каб узначаліў гэтую святую імшу і прамовіў да нас Божае Слова. Айцец Павел, святы айцец Павел, можа пазней, але айцец Павел моліцца гэтую святую імшу аб ласцы здароўя для Наталлі. Я малюся за памерлую Ганну Курэц у першую гадавіну пасля смерці. Прашу для яе радасці і супакою, прабывання ў Божым валадарстве. Брат Сергей моліцца аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках, апецы Маці Божай, дарах Святога Духа для Тэрэсы і яе родных. На пачатку Еўхарыстыі перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вишенях Богу. А на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, Рабу Божий, Сыне Отца, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами, яки берешь на себе грехи свету, прими моление наше, яки сядешь праворучай Царя, змилуйся над нами. Только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым повере Бога Отца. Аминь. Молимся. Боже, Ойче убогих, Ты святому Францишку дал ласку с покорою жить у бедности и так стать подобным до Твоего Сына. Учини, как мы по прикладу святого наследовали Христа и в любови и радости поедналися с Тобою.
Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание книги «Мудрости Сираха». Симон, сын Онії, найвышэйшы святар, які пры жыцці сваім адбудаваў дом, падчас дзён сваіх умацаваў святыню. У дні ягонныя быў выкуты басейн, саджалка вялікая, як мора. Ён клапаціўся пра свой народ, каб не ўпаў, умацаваў горад падчас аблогі. Які ж быў прыгожы, калі ішоў у святыню і выходзіў за заслоны. Быў як ранішняя зорка сярод хмараў, як поўны месяц у дні свята, як сонца, што апраменьвала святыню найвышэйшага, як вясёлка, што зіхаціць на цудоўных воблаках. Гэта Слова Божае. Пане мой Боже, Ты мое добро. Пане мой Боже, Ты мое добро. Заховай мяне, Боже, бо на Тебе спадзяюся. Сказав я Пану, Ты мой Пан, Пан частка спадчыны маёй і келіха майго, Ён лёс мой трымае. Пане мой Боже, Ты маё добро. Благословлю Пана, які дае мне пораду, бо і ноччу вучить мяне маё сэрца. Пана я маю заўсёды перад вачыма, Ён праваруч мяне, і я не пахіснуся. Пане мой Боже, Ты маё добро. Ты дорогу життя мне покажеш, повнота радости перед Тобою, вечное счастье праворуч Тебе. Пане мой Боже, Ты моё добро. Читання послання святого апостола Павла до Галатаў. Браты, няхай я не буду хваліцца нічым, акрамя крыжа нашага Пана Езуса Христа, праз якога свет укрыжаваны для мяне, а я для свету. Бо не абразанне нічога не значыць, не адсутнасць абразання, але толькі новае стварэнне. І над усімі, хто будзе паступаць паводле гэтага правіла, спакой і міласэрнасць, а таксама над Ізраілем Божым. Урэшце, няхай ніхто не абцяжарвае мяне, бо я нашу на целе сваім раны Езуса. Ласка нашага Пана Езуса Христа з Духом вашим, браты. Амен. Это Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя,
убогий и покорный Франтишек богатым воходить у неба, славят Яго небесные гимны. Аллилуйя! Пан з вами. І з Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Матфея. Слава Тебе, Пане. У той час, адказваючы, Езус сказаў: «Праслаўляю Цябе, Ойча, Пан неба і зямлі, што Ты схаваў гэта ад мудрых і разумных і адкрыў гэта дзецям. Так, Ойча, бо такая была Твая добрая воля. Усё перададзена мне, айцом маім, і ніхто не ведае сына апроч айца, і ніхто не ведае айца апроч сына і таго, каму сын захоча адкрыць. Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас. Возьмите ярмо маё на сябе і навучыцеся ад мяне, бо я ціхі і пакорны сэрцам, і знойдзеце спакой для душаў вашых, бо ярмо маё любае і цяжар мой лёгкі». Гэта слова Пана. Ушановуем розных святых у дні іх успаміну, свято вось урачыстасцю, як сёння перажываем урачыстасць святого Францішка, не проста для таго, каб імі захапляцца, але каб вучыцца ад іх, вучыцца як гэта быць святымі. Мы чуем таксама, што мы ў касцёле пакліканыя, вось усе тут сидячыя таксама, па гэтым баку алтара і па гэтым, так, пакліканыя да святасці. І святыя тыя, хто бачаць лепей, маюць такі духоўны взрок лепшы, і таму назіраючы, разважаючы аб іх жыцці, можам нечаму навучыцца. Яны чуюць лепей таксама, сапраўды пачулі, хаця ж многія, як уже было запісанае Слова Божае, так, тое самае чулі, што і мы чуем. Так. Але так на іх гэта падзейнічала, так, у гэтым сэрцы было слова пасеялася, так і прарасло, і дала плён, што іх ушановваем цяпер. Так. І яны лепей ведаюць таксама, што рабіць, так, бо можна таксама ў нашым жыцці рабіць шмат спраў, таким актывізмам, так, цярпець ад такога вяліканняка актывізму, так, але гэта ўсё будзе не тое. Так, не тое, чаго, можа, Бог ад нас патрабуе, чаго, можа, нават прасцей нешта трэба, а мы можам думаць, што робім нейкія вялікія справы, на самой справе гэта не мае вялікай вартасці. І вось трэба ў святых вучыцца. І чаму ж можа нас навучыць святы Францішак? Так, добра, каб мы, перажываючы гэтую урачыстасць, вось учора было прыгожае набажэнства вечарам, і сёння гэты дзень святочны маем, каб мы нешта сабе вынеслі з яго жыцця для сябе асабіста. Так, нешта пачалі практыкаваць, развіваць з таго, што ведаем аб святым Францішку. Іначай трэба будзе чакаць на наступны год, на урачыстасць святого Францішка ў наступным годзе. Так? Ну і страцім год. Так? А так ужо нешта ў нас разаўецца, нешта ўзрасце. Ну і вось хочу прыпомніць таксама тое, аб чым раней казаў, можа, хтосьці не быў, хто быў, той таксама нагадаю тым,
что святы Францішак есть автором такой песни, гимну створения, так, або песни брату Сонцу, так, якое показалася так пад вечар. Можа, думала, святочны дзень, трэба даўжэй паспаць там за гэтымі хмарамі, так, а вечарам трэба паглядзець, як тут падрыхтавалася маладзечна да святкавання, так, і показалася такое прыгожае вечарняе сонца, брат Сонца. Так, і вось гэтая песня стварэнню, гімн стварэнню дапамагае нам убачыць свет вачамі святого Францішка, так, які меў вочы падобныя да дзіцяці, які бачыць усё новае, які не перастае здзіўляцца гэтаму цудоўнаму створанаму свету, які адлюстроўвае прыгажосць, моц, веліч Бога. Так. Ну і вось, каб мы вучыліся также глядзець са здзіўленнем на свет, праслаўляючы нашага створцу гэтага цудоўнага свету. Таксама сёння раніцай казаў аб такім дару, трудным дару, які атрымаў святы Францыск, дару стыгматаў. Так, бо ён прасіў гэты дар, бо хацеў дасведчыць гэтага болю, цярпення Хрыста і атрымаў гэты дар. Не ведаю, ці святы Айцец Піо, ці ён таксама прасіў, ведаем, што ён таксама атрымаў гэты дар стыгматаў. І ці хтосьці з нас бы прасіў. Так, таксама святого Айца Піо недавно ўспаміналі, так, і гэта нешта незразумелае, што можам уявіць, як ён атрымаў гэты дар, і, можа, не сказаў, што, Боже, як бы мне не хапала гэтага спавядання, так, гэтых натоўпаў, тут яшчэ праблемы вось будуць увесь раны, якія ўвесь час будуць кроваточыць, так, балець. Не, але прыняў, думаю, гэты дар, Боже, чаму я? Я такі негодны, такі слабы, такі грэшны. Чаму ты вось на гэтыя раны паглядзеў як на знак пашаны, як хтосьці на пагоны на нейкія, там ордэны, вялікія ўзнагароды глядзіць. Так, не параўнаць гэта з хвалебнымі ранамі Хрыста. Так, але таксама вось нешта для нас незразумелае, калі цярпенне хтосьці мог прыняць як дар ласкі, як Божай ласкі. Не? І адкрываем праз гэта, што гэтыя дары, яны не проста могуць быць нейкія адразу такія прыемныя і нам прыносяць нейкае такое задавальненне, шчасце, так, але могуць быць трудныя. Так, але прынятыя сапраўды перамяняюць нас. Так як гэта ярмо, аб якім пан Езус кажа: «Прыйдзіце спрацаваныя і абцяжараныя, я супакою вас, вазьміце ярмо». Заўсёды мяне гэта так здзіўляла. Спрацаваныя і абцяжараныя, а яшчэ ярмо. Так пан Езус на нас накладвае. Як гэта? Але ён кажа, што ярмо маё любае, цяжар мой лёгкі. Так вось гэта незвычайнае ярмо, якое, думаю, крыж, аб якім ён кажа, кожны ўласны, так, каб мы бралі свой крыж і ішлі за ім. Так, бо у гэтым жа Евангеліі ён кажа: «Вазьміце ярмо на сябе, але і навучыцеся ад мяне, бо я ціхі і пакорны сэрцам». Каб мы глядзелі на Езуса, а як ён прыняў крыж, як ён прыняў цярпенне. Так, і ён не выбіраў, не шукаў гэтага крыжа, не імкнуўся да яго. Далі яму людзі, так, створаныя, тыя ж людзі, якіх Бог стварыў, дасканалымі, каб Бога шукалі і Бога любілі. Яны такім дарам яго адорваюць. І вось гэтыя стыгматы святога Францішка дапамагаюць нам таксама прыгледзецца нашым розным такім ранам духоўным, так, якія маем, і задумацца, як іх можам перажываць разам з Хрыстом. Бо таксама такая таямніца, чаму уваскрослы пан Езус з'явіўся вучням
захаваўшы гэтыя раны хвалебныя, так? Бо ён паказвае неверуючаму гэтаму апостолу, якога не было, кажа, вось укладзі свае пальцы, так, рукі ў бок і ў раны ад гваздзей. Так чаму ён захаваў? Ну не таму ж, каб мы ўвесь час мелі такое вечнае пачуццё віны. Глядзіце, людзі, што мне зрабілі вы. Так? Ну не, але каб мы ўвесь час памяталі, глядзіце, як я вас любіў і люблю і буду любіць. Так што вось гэтыя раны захаваліся. Пайшоў за вас на крыж. Так, і так Езус уваскрос, перамог смерць. Так, але гэтыя раны захаваў, каб нам былі напамінам. І тыя, хто атрымоўвае гэты дар стыгматаў, ну, таксама робіцца такім жывым напамінам, так, для нас. Так, самі атрымоўваюць такую, ну, вось, ласку, каб убачыць, як Бог нас любіў, калі так цярпеў за нас, але і іншым нанова прыпамінаюць аб вялікай любові Бога да кожнага з нас. Зноў ж, каб мы хаця б стараліся неяк адказаць на гэтую вялікую Божую любоў, каб яна не была нераздзельнай, так, неўзаемнай любові. Бог нас любіць, а мы не заўважаем, не адказваем, ніяк не рэагуем на гэта. Сёння хацеў бы звярнуць увагу таксама на такую рысу святого Францішка і пазней братоў, якія за ім ідуць, якая іх характарызуе, гэта убогасць. Таксама святы Францішак нарадзіўся ў забяспечанай сям'і. Так, яго бацька на нашы часы, можна сказаць, такім добрым бізнесменам быў, бо тканіны прадаваў. Так, чым добрыя тканіны, што людзі, ну, заўсёды будуць апранацца. Так, это так, як можам у цяперашнія часы, заўсёды стаматолагі будуць патрэбныя, так, такая перспектыўная праца, так, бо людзі з зубамі нараджацца будуць, так. І вось здаецца, перад ім такая забяспечаная будучыня была. Так? Але ён гэта ўсё застаўляе, гэты момант такі папулярны, калі ён нават вопратку сваю на судзе такім публічным здымае і аддае айцу, і айцом сваім называе айца нябеснага, так? Ужо ў гэтай свабодзе, што ўсё аддае. Але перад гэтым жыве вельмі так, раскідвае гэтымі сродкамі, ну, не сваімі заробленымі, якія атрымаў ад бацькі. Траціць тое, што належала да бацькі. Траціць таксама на добрыя рэчы, дае нейкую міласціну. Так? І можна нічога не мець, таксама ўсё растрачваючы. Так? Можа, ведаеце такіх людзей, напрыклад, якія залежныя ад азарту ад нейкага. Ну, нічога не маюць не таму, што яны убогасць выбралі, так, а таму, што нічога не затрымоўваецца, яны ўсё распускаюць, так, на нейкія рэчы, на нейкія залежнасці. Так. Але вось, каб мы адкрылі гэтую розніцу, так, ва ўбогасці і вось у гэтай распусканні, такім растрачванні. Так, бо ўсё ж такі убогасць звязаная з пэўнай свабодай нашай. Такое, што мы згаджаемся нешта аддаць, не трымаемся нечага, так, дзелімся нечым. А больш таго, можам нават адчуць, калі нешта аддалі. Так пісаў аўтар хронікаў Нарніі Льюіс. Так што вось, калі даём нейкую міласціну, дзелімся нечым, то мы маем гэта адчуць. Так, вось, падзяліліся і маглі гэта мы выкарыстаць, так, неяк, і неяк, ну, абыходзімся, церпім нават нейкую нязручнасць з гэтага. Ну, вось, маем адчуць, што мы, ну, далі нейкі дар, нечым падзяліліся.
І святы Францішак пачынае гэтае практыкаванне ўбогасці так з таго, што аддаў усё, адмовіўся ад сваёй спадчыны, з таго, што пачынае збіраць што збіраць? Збіраць камяні на адбудову гэтага касцёла, так, святога Дам'яна, які ён пачуў ад Бога, так што мае адбудаваць, і так гэта зразумеў. Так, зноў ж, гэта не нейкае багацце, гэта не нейкія каштоўныя камяні. Звычайныя камяні, можа, не абчосаныя, нават якія трэба было яшчэ апрацаваць, каб усю гэтую сцяну адбудаваць. Збірае не для сябе. Так? Але таксама, каб варта заўважыць такую ролю убогіх, тых, хто просіць, што яны даюць магчымасць дзяліцца іншым. Так, былі, зноў ж, тыя людзі, якія гэтыя камяні святому Францішку маглі даць. І праз гэта прычыніцца да гэтага дабра, адбудавання касцёла святого. Значыць, патрэбныя таксама і тыя, хто нешта маюць. Называем іх дабрадзеямі, так, дабрачынцамі. За іх таксама молімся. Тыя, хто можа падзяліцца. І святы Францішак, ён прысвяціў сваё жыццё Богу, адкрыў сваю залежнасць ад Бога. Прыгожа гэтую ягоную прыгоду з убогасцю апісвае зноў ж такі аўтар Честертон. Это вам, калі хтосьці не чытаў, то ён прыгожую кніжку такую напісаў, святы Францыск Асіскі, бо сам захапляўся гэтым святым, таксама англічанін, які навярнуўся, стаў католікам. Так, захапляўся. Апраўдвае яго яшчэ тое, што ён напісаў таксама пра знакамітага дамініканца Тамаша Аквінскага. Таксама прыгожы тэкст. Варта гэты пачытаць, сягнуць, каб паглыбіць сваю знаёмасць. Ён вельмі так прыгожа і глыбока піша. Мае такі вельмі добры стыль. І вось ён так апісвае, што святога Францішка, што ён казаў так, чаму варта быць убогім, так? Што гэта дае? Чалавек, які прысвяціў сябе Богу, можа ісці куды заўгодна, да любых людзей, нават самых дрэнных, пакуль ім няма за што яго зачапіць. Калі ў яго будуць сувязі і патрэбы звычайных людзей, ён будзе такім, як яны. Так, і такога вобраза ўжывае, што маленькія рыбкі, яны праскокваюць сетку. Так, сетку гэтага свету. Чалавек, які нічога не мае, можа... глядзіце, як нічога не маеце, то можаце хадзіць па цёмных вуліцах. Так, бо што у вас рабаўнікі возьмуць? Нейкія воры, так? Альбо ёсць такія людзі, чуў такое сведчанне, што хтосьці там не замыкае кватэру нават. Бо кажуць, у мяне там нічога ценнага няма, так? Хто можуць зайсці, нічога там, мэблі, можна абысціся. Вось гэтая цікавая думка, над якой варта паразважаць. Зноў ж, бо гэтыя рэчы нам цяжэй перасоўвацца, так? Яны нейкую таксама зайздрасць у іншых нараджаюць, нейкія спрэчкі з-за рэчаў, з-за маёмасці з'яўляюцца, аддаляюць родных паміж сабой людзей, з'яўляюцца абіды нейкія.
А сапраўды гэта ну, такая непрывязанасць да нейкай маёмасці рэчаў дае такую свабоду. І браты, якія ідуць за святым Францішкам, яны шукалі нават гэтага досведу прыніжэння. Можна ўспомніць хаця ж бы гэтую гісторыю, якую не буду поўнасцю напамінаць, аб дасканалай радасці, так, якую, можа, чулі, чыталі ў гэтых кветках, апавяданнях аб цудах і жыцці святога Францішка яна ёсць. Што значыць дасканалая радасць? Ведаеце? Не буду казаць, каб вы запытайцеся, тут у братоў хай вам раскажуць. А вы, браты, ведаеце, што такое дасканалая радасць? Ну, там у гэтых, так, у кветках святого Францішка. Практыкуеце? Ну, можам сабе ўявіць гэтых братоў найменшых, якія хадзілі і вось прасілі, і не ўсюды іх сустракалі у тым свеце, так, у тыя часы з такой радасцю. Дзесьці маглі выгнаць, дзесьці маглі насмяяцца з іх, дзесьці з агрэсіі нават адказаць. Яны цешыліся з гэтага, праслаўлялі ўсё роўна Бога. Так, это вось гэтая таямніца, калі нават цярпенне становіцца для нас такім поводам для праслаўлення Бога, для некай радасці. Святы Францішак таксама высылае братоў на місіі. Так, і вось гэтае высыланне на місіі таксама дапамагае адчуць убогасць. Так, калі чалавек апыноўваецца у нейкай іншай культуры, так, і там ужо не можа лічыць ні на якіх сяброў, ні на сувязь, ні на знаёмасць нават. Нават браты ішлі не ведаючы моваў там да нейкіх туркаў, каб ім казаць Слова Божае, шукалі, можа, там тлумачоў, каб ім дапамаглі, але Бог дзейнічаў, ўсё роўна іх прымалі, і ёсць тыя, хто іх пачуў, выслухаў, хто, можа, навярнуўся. Так, былі і мучанікі, так, але гэтыя мучанікі зноў ж станавіліся такім зернем, становились запрашэннем для іншых. Не, зноў ж, глядзіце, мучанікі ў касцёле гэта не такі знак, не хадзіце туды, вас там заб'юць. Гэта таксама парадокс касцёла. Наадварот, вау, добрае месца для абвяшчэння Божага Слова. Так, калі так, там так небяспечна. Ну, ёсць людзі, якія сапраўды вырашаюць, заставляюць усё. Большую вартасць бачыць у тым, не ў тым, каб захаваць сваё спакойнае, камфортнае жыццё, а ў тым, каб іншыя пачулі слова аб Хрысце. Можа, з іх прыкладу жыцця проста. Яны маглі нічога зноў ж не казаць. Проста паказаць, кім ёсць Бог. Ну і вось браты становяцца такімі, у такой ролі уцекачоў і эмігрантаў, так, якіх таксама вось дзень нядаўна мы перажывалі, светлы дзень уцекача эмігранта. І папа Леў таксама у сваім пасланні кажа, што эмігранты ёсць такімі сведкамі надзеі, так, у сучасным свеце. Паказваюць, што чалавек увесь час шукае нейкае шчасце, вырушае ў невядомае, небяспечнае. Так, самазаахвочваў да малітвы за гэтых людзей, якія ўсё заставілі. І зноў ж, каб мы не забываліся аб малітве, за гэтых місіянераў. Бо так, можа, самі не можам вырушыць, так, але каб мы, хтосьці можа і так матэрыяльна паўдзельнічаць, так, у розных справах, так, звязаных з місіямі, але як жа
важна малітвай агарнуць таксама гэтых людзей, якія вырушаюць у невядома, якія не маюць гэтага фундаменту падтрымкі сваёй культуры, такой бяспекі. Так, кожны дзень для іх вялікае невядомае. Тут мы жывём, так, і таксама кожны дзень для нас можа быць нечым такім, што бы сённяшні наш дзень, так, які мы перажылі, столькі невядомых, так, розных, невядомага можа здарыцца і добрага, і такога труднага. Так, а што ўжо казаць у іншым месцы, у іншых землях. Таму мы як касцёл маем таксама памятаць аб місіянерах у нашай малітве. І святы Францішак адкрывае гэтую залежнасць усяго ад Бога, усяго. Так, усё, што і стварэнне, так, і асабліва мы, залежныя ад Бога. На жаль, можам аб гэтым забывацца. Так, і казаць, не, я гаспадар свайго жыцця, там, я буду сабой, альбо шукаем нейкіх там прыпаведняў, так, таксама гэта ёсць такі спосаб кантралявання будучыні, неяк, калі сябе робім такімі хазяевамі, гаспадарамі свайго жыцця. Святы Францыск адкрывае залежнасць усяго ад Бога. І такія словы таксама у Честертона, што ўсе даброты становяцца лепшымі, калі яны дары. Так, чалавек атрымоўвае радасць, калі даведваецца, у якім ён даўгу. І у такім ключе можам зразумець таксама аскезу, так, розныя пакуты, гэтае прыманне, прыніжэнне нейкіх насмешак з боку братоў. Так, ключом ёсць любоў да Хрыста, які быў таксама адкінуты, які быў прыніжаны. Бо той, хто ведае, што яго, гэта таксама характарызуе паставу святого Францішка, той, хто ведае, што яго доўг невыплатны, выплочвае доўг увесь час. Ён вечна аддае тое, што не можа аддаць, кідае ў прорву падзякі. І такія словы аб святым Францішку. Святы Францішак упіваўся постам, як упіваюцца віном. Шукаў убогасці, як шукаюць грошы. Так, як вам такія Божыя словы, так? Як шукаць з таго, што труднае, больш, чым з таго, што іншае неяк шукаецца. І гэтаму можа нас навучыць святы Францыск. Такога жыцця з пачуццём, што мы шмат Богу павінны. Любові. Так, бо Ён бязмерна нас любіць. Так, і гэта можа стаць для нас матывам, каб рабіць дабро, хаця ж ведаючы, што нашае дабро маленькая кропелька. Але ёсць розніца, так, даць кропельку, так, чым нічога не даць. Вось каб гэта стала нашым прагненнем таксама адудзячыць Богу. І яшчэ адна цытата, прыгожыя проста такія словы, хочацца з вамі падзяліцца. Перш за ўсё, святы Францыск умеў дарыць і больш за ўсё аддаваць, і больш за ўсё ён цаніў тот найвышэйшы, найлепшы дар, які завецца падзякай, удзячнасцю. Ён ведаў, што хвала Богу стаіць на найбольш моцнай апоры, фундаменце, калі не стаіць ні на чым. Так, калі ведаючы сваю мізэрнасць, кажа, Боже, што я табе дам? Грошай дам табе, свае здольнасці. Але ўсё, што маё, гэта так тваё.
Так, это знову ж як дитя, так, лише є у катехізмі такий образ, що дитя просить у батьків гроші, купляє подарунок з допомогою батьків, і батькам вручає подарунок. Так, знову ж так ми Бога прославляємо, і наші дари так виглядають. Так, і він ведав, що лепш за все мы памераем цуд існавання, калі зразумеем, што калі б не цудоўная міласць, нас бы просто не было. Так вось, зноў ж такі момант, у якім захапацца, каб мы захапіліся гэтым момантам, што тое, што мы існуем, тут вось, в гэтым моменце, то дзякуючы Богу, што трываем далей, так, што можам цешыцца, перажываць гэтую урачыстасць. Дзякуючы Богу. Ну, вось, каб мы захацелі адказаць на гэты дар, іншыя вялікія дары, якімі Бог нас адорвае. Няхай святы Францыск нам у гэтым дапамагае, каб наше жыццё стало няспыннай хвалой, прославленнем Бога. Аминь. Паўстанем цяпер і вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Праз заступніцтва святого Францішка Асійскага узнесем да Бога ў даверлівай малітве нашыя просьбы. Молімся за святого Айца і ўсіх біскупаў, каб яны сваім прыкладам сведчылі пра любоў Хрыста, добрага пастыра. Цябе просім. Молімся за ордэн святого Францішка, каб члены яго супольнасці давалі свету прыклад евангельскай любові. Цябе просім. Молімся за ўсіх, хто выбраў шлях кансакраванага жыцця, каб яны з радасцю ішлі шляхам евангельскіх парадаў. Цябе просім. Молімся за ўсіх людзей, каб па прыкладзе святого Францішка яны беражліва адносіліся да прыроды. Цябе просім.
Молимся о Божьем благословении, потребных ласках Отец и Матерь Божией, дарах Духа Святого для Тересы и ее родных. Тебя просим. Молимся об житию вечности в первую годовину после смерти для Ганны Курец. Тебя просим. Молимся об здоровье для Натальи. Тебя просим. Молимся за нас, удельников этой святой литургии, как мы сподевались на Божий провид и с радостью служили Христу. Тебя просим. Боже, выслухай наши молитвы и учини, как мы, умацованные прикладами, заслугами святого Францишка Осиского, были верные отрыманным ласкам и постоянно поглубляли нашу веру. Раз Христа, Пана нашего. Аминь. Полная величия роста, огня разбавчая Христа, нами плоды, что земля дала, хлебом анgelов становятся. Полная величия роста, огня разбавчая Христа, нами плоды, что земля дала, хлебом анgelов становятся. Белый хлеб у руках святарских, ты прими наш добрый Отче, копьем стал Христовым телом, як народ покорно просить. Полная величия роста, ахвя разбавчая Христа, нами плоды, что земля дала, хлебом анgelов становятся. Полная величия роста, ахвя разбавчая Христа, нами плоды, что земля дала, хлебом анgelов становятся. И прими вино с водою, хай кровью Христовой станет, той кровью, что пролилась всему свету на избавление. Полная величия роста, ахвя разбавчая Христа, нами плоды, что земля дала, хлебом анgelов становятся. Полная величия роста, ахвя разбавчая Христа, нами плоды, что земля дала, хлебом анgelов становятся. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру Твою на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему престолу святому. Складаючи Тобі ахвярные дары, просим Тебе, Пане, как Ты подрыхтовал наше сердце до годного уделу таямницы крыжа, якую так моцно полюбил святый Францишек, праз Христа, Пана нашего. Пан с вами. И с духом Твоим, У гору сердци,
Дякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды водна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Гойча, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага, Ты праз цудоўнае сведчанне жыцця Тваіх святых заўсёды адорваеш свой касцёл новаю моцаю і даеш нам доказы сваёй любові. Прыклад святых захвочвае нас, а іх вернае заступніцтва нам дапамагае, каб мы дасягнулі паўноты збаўлення. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышинях, благословенный Твой, кто приходит в имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Леонам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго.
Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе браннікам, са святымі апостоламі, са святым Францішкам, святою Клараю і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Раз Христа с Христом и в Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, празуще веки вечные. Отрымали мы Духа Святого, ягаки нас ученики детьми Божьими, а мы осмеливаемся оказать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди во царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от граху и захованные до всялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, Христе Збавцы нашего, Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki beresz na siebie greki światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki beresz na siebie greki światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki beresz na siebie greki światu, a daruj nas upokojem. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру Ягону. Пане, я не варты, каб Ты войшов до меня, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Благословенные убогие духом, бо их есть владарство небесное.
Возвышися Вышний, Пан Бог всемогутный, Тебе только взношу хвалу. Спаляйте, скликайте имя Пана Бога, спявайте гасанна Ему. Аллах
Помолимся. Боже наш Ойча, праздносвятейший сакрамент, який мы приняли, запали в наших сердцах огонь Твоей любови. Учини, как мы, наследуючи добрыню и апостольскую отданность святого Франтишка, служили справе збавления всего свету, раз Христа, Пана нашего. Паколькі распачынаем нядзелю, паслухайце яшчэ, калі ласка, парафіяльныя аб'явы. Іх не так шмат гэтым разам. Перадусім, хочацца сказаць дзякуй усім вам за тое, што гэты час раздзялілі з намі, прысвяцілі. Яшчэ наш вечар не заканчваецца. Дзякуй усім тым, хто прычыніўся да гэтай урачыстасці, хору за прыгожы спеў, міністрантам за служэнне, брату Войтыку і нашым сёстрам Яне, Кацярыне за дэкарацыі, канешне, отцу Павлу за Слово Божие, за тое, што нам распавёў збоку, паказаў нам, як выглядае святы Францішак. Сапраўды так вельмі хораша пачуць розныя аспекты яго жыцця, наноў іх сабе ўзгадаць. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем у аўторак 7 кастрычніка успамін найсвяцейшай Панны Марыі Ружанцовай. У гэты дзень свае імяніны адзначае наш брат Сергей Гусар. Памаліцца разам і павіншаваць брата Сергея зможам у нядзелю наступную, 12 кастрычніка, падчас святой імшы а 18 гадзіне. Дарослых людзей і сем'і, якія цікавяцца духоўнасцю святого Францішка, запрашаем на выходныя з Францішкам, яшчэ не позна запісацца, якія пройдуць у наступны вікенд з 10 по 12 кастрычніка у Навагрудку. Запісацца можна на сайце, сацыяльных сетках альбо у брата Уладзіслава. Прыгадаю, што ўжо трывае чароўны месяц кастрычнік, месяц прысвечаны асаблівым чынам Божай Маці, ружанцовай малітве. Кожны дзень о 17:20 у нашым касцёле адбываецца выстаўленне найсвяцейшага сакраменту і ружанцовая малітва. Дзяцей і бацькоў запрашаем кожную суботу на ружанец а 11:30. І прыгадаю, што ўжо скора лістапад, таксама ўжо месяц лятуць хутка. Лістапад месяц, калі асаблівым чынам памятаем пра нашых памерлых, захвочваем добраўпарадкаваць могілкі. Малітва на могілках на парашках за нашых памерлых адбудзецца ў наступную суботу, 11 кастрычніка а 12 гадзіне. На могілках у Лазаўцы будзе святая імша, таксама о 12 гадзіне, і яна адбудзецца 18 кастрычніка, таксама ў суботу. У нашай краме можна ўзяць карткі для запісу, такога акуратнага запісу прозвішчаў нашых памерлых, за якіх будзем маліцца падчас ружанца і вапамінковых святых імшаў у лістападзе. Яшчэ аб'ява, што можна паехаць аўтобусам у наступную суботу, 11 кастрычніка, на ўрачыстасць у Баруны. Выезд о 9 раніцы, кошт 20 рублёў, запіс у парафіяльнай краме. 1 кастрычніка, калі не памыляюся, быў дзень пажылых людзей. Віншаваць, наверное, не буду, таму што у нас такіх няма, у нас все маладыя, але на ўсялякі выпадак дзякуй, што вы ёсць. І таксама заўтра дзень настаўніка. Вось ведаю, што у нас у парафіі многа настаўнікаў, то з усяго сэрца віншую, дзякуй за вашу працу. Вельмі часамі цяжка бачыць яе плён адразу, але ведаеце, што яна, напэўна, самая такая каштоўная, вельмі важная. І будзем памятаць у малітве асаблівым чынам заўтра пра вас. Яшчэ пра пажылых людзей скажу, што заўтра у нашай капліцы у 13:20 будзе такі віншавальны канцэрт, які падрыхтавалі нашы валанцёры Карытас. Усіх сардэчна запрашаем. Там у праграме канцэрцік, спевы, вершы і так далей. Яшчэ вельмі моцна прашу трошачкі затрымацца пасля святой імшы. Вось сестра Марыя і моладзь Баранавіч падрыхтавалі да нас невялікі, але вельмі шчыры канцэрт. Вось, пэўна, хвалююцца вельмі, не так, можа, часта яны выступалі, але я казаў, што тут усе свае, хвалявацца не трэба, мы проста вельмі любім музыку. Вось, і калі можаце, то таксама застаньцеся, калі ласка, паслухаць. І калі ўжо будзеце вяртацца да хаты, не абмініце нашу палатку, кірмаш, які рыхтавалі усе нашыя францішканскія супольнасці. Там можна будзе і пад'есці, а можа нават і падпіць.
Шчыры дзякуй вам за супольную молитву. Айца Павла просим уделить нам благословение. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в супокої Христа. Дякує Пану Богу. Святий Арханьолі Михайле, бережи нас у змаганні, супроть спокусов і пасток злого духа, будь нам обороною. Князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душов. Чим я живу, мне не копає мощ, того, що правду моца мне не треба, я ризику. Принять коштовний дар не за собою, а за паном я пойду. Франтиша, глянь, як зруйнований дом мой, Франтиша, глянь, яко мне отбудуєш, і ти не бойся, з тобою йду, куди б ти не пойшов, Франтиша, глянь, Франтиша, глянь. Ось тут знайшов я тоє, що шукав повсюду, говорячи з тобою, я відкрив на нов свободу. А іди цьому обранникам командной бедноты. Франтиша, глянь, як зруйнований дом мой. Франтиша, глянь, яко мне отбудуєш, і ти не бойся, з тобою йду, куди б ти не пойшов. Франтиша, глянь, Франтиша, глянь. Раз, раз.
Раз, два. Хорошо, працує. Так. Дарагія парафіяне, мы б хацелі для вас зрабіць такі невялікі канцэрт. Ён такі звычайны, але хочацца, каб музыка, якая будзе гучаць, вершы, якія будуць гучаць на беларускай мове, каб яны дакрануліся вашых сэрцаў. Таму паслухайце, проста адпачніце душой разам з намі. Вось і ўсё. Музыка гучыць у маёй галаве. Яна мяне паўсюль суправаджае. Музыку слухае кожны чалавек, але камусьці яна жыць памагае. 7 нот усяго, але які букет! Дрэва ды метал, то інструмент, а па сіле, што 7000 ракет. Музыка душы акампанемент. Слухаеш, і на свет іншы адлятаеш. Слухаеш, і неяк легче на сэрцы. Слухаеш, і кропельку шчасця маеш. Слухаеш, і ў розум адчынены дверцы. Адчыняеш сэрца і ўпускаеш нешта святое. Адчыняеш душу, музыка туды алеем льецца. Адчыняеш розум, сэнс разумееш. Пра сёе, тое. Адчыняеш сябе, і шчасце недзе здаецца. Музыка гучыць у маёй галаве. Яна мяне паўсюль суправаджае. Музыку слухае кожны чалавек, але мне яна жыць і выжываць памагае. І цяпер паслухайце вось у выкананні нашага Рома музыка з фільму «Інтэрстэлар».
Тут можна неба крануть рукой, сустрэцца з маці, яе абняць, адчуць салодкі святы спакой, бо змог сам насам Хрыста спаткаць. Тут можна неба крануть рукой, яго з зямлёю злучыў, тут Бог. Таму у святыню цякуць ракою з мальбою людзі з усіх дарог. Тут можна неба крануть рукой, убачыць маці цяпло вачэй, суцішыць сэрца, замкнуць пакой. І дотык Бога адчуць ярчэй. Тут можна неба крануть рукой і ў сэрцы чыстым забраць з сабой. Хочу зараз виконати спів, який був написаний спеціально на Ружанцовий конгрес про Ружанець. Треба був такий конкурс. Ось, і треба було написати різні співи. І коли рихтувалася до гэтага співу, хочу таку історію розказати з гэтага співу. Що є такі святи, які був у Неаполі, Дуалінта. І ось, може, ви чули про його. І ён калісьці павінен быў напісаць, попросила яго Маці Божая, такую кніжку про Маці Божию. І калі ён хацеў яе пісаць, то д'ябал яму так сказаў, што ты не напішаш гэтай кніжкі, таму што я спецыяльна буду прысылаць да цябе шмат людзей, якія будуць табе перашкаджаць. У цябе весь час будзе так заняты, што проста ты не зможаш гэтага зрабіць. Вось. І сапраўды пачалося ад таго моманту так, што да яго пастаянна прыходзілі людзі, і часу амаль не было, але ён ўсё ж таки напісаў гэтую кнігу. Ось. І там былі такія словы пра ўцелаўленне Хрыста, што нібы прамень пра шкло, што не разумелі, як это Святы Дух ад Святога Духа зачала. Вось. І у маім гэтым спеве мяне вельмі дакранулі гэтыя словы. Ёсць вось гэтыя словы. І дзякуючы яму з'явіліся некаторыя словы з гэтай песні. Ружы кладзём у стол твоих, Марыя, ружы прыгожых слов, што складаюцца ў ланцуг простых малітваў, што ўзносяцца да Бога, неба зямлёй яднаюць і паказваюць нам цуд. Як земля змясціла ў сваім лоне неаб'ятнага Бога Хрыста, як яна насіла неба пад сэрцам ад Святога Духа, як зачала. Нібы прамень пра шкло, Jesús, з твайго лоня даў нам надзеі святло, што выйдзем з грэху палону. Каб так стала маці прасіла, каб перапрашаць за свету грахі, на Ружанцы за краіну маліцца і клапаціцца пра чыстасць душы. Ружы кладзём у стол твоих, Марыя, ружы прыгожых слоў, што складаюцца ў ланцуг простых малітваў, што ўзносяцца да Бога, неба зямлёй яднаюць і паказваюць нам цуд. Як земля змясціла ў сваім лоне неаб'ятнага Бога Хрыста, як яна насіла неба пад сэрцам ад Святога Духа, як зачала.
Полем іду разам з ветрам, сцежкаю вузкай дамоў. Крочу туды, дзе паветра дожджыкам льецца далоў. Ветрык, возьмі мяне ў хмары, уверх правядзі па гары, дзе стаіць дом маёй мары, дом, дзе чакае стары. Некалі у бацькавай хаце слухаў твой комінны свіст. Спаць не даваў мая маці, восенню голас твой чысты. Вынуў на двор і ўбачыў, як ты ў клёне ажыў. Ціха смяешся, я ж плачу, доўга з табой не хадзіў. Зноў у сэрцы б'ецца ностальгія, па жыцці нестрыманым, гарачым. Па гітары то няўцешна плача, па далёкіх рэках і азёрах, па чужым, па яшчэ няведаным каханні, па сустрэчах новых і расстаннях, што нястрымна рвуцца з гітарыста воддай матылькамі над яго нервотнымі рукамі. Шчасце мне і мука, паласкаць душу ў фонтане гукаў і салодкай страсцю наталяцца і з духой гітарнай спавітацца, танчыць грыб, шалеючы ў запале. Ці ў паветры пальцы заскакалі, ці па струнах спрытна лад за ладам меладгучным бурным вадападам. Звон гітары хвалямі па сэрцы, ці рыдае рэха, ці смяецца.
Аднойчы да чалавека прыйшло свята. У нас сапраўды сёння свята. Неспадзяванае, як першы снег. Шчаслівае, як адчуванне палёту. Урачыстае, як зыход сонца. Прыйшло да чалавека свята. І вочы яго засвяціліся, як свецяцца яны ў сляпых, якія пачынаюць бачыць. І спыніўся ён засяроджаны, як спыняюцца глухія, адкрываючы першы гук. Аднойчы да чалавека прыйшло свята. Аднойчы пачуў ён імклівую мелодыю крыл. Светлыя гукі сонечных промняў, велічныя акорды. Аднойчы спасціг чалавек музыку. І паколькі сёння вось дзень святога Францішка, я б хацела зачытаць такі фрагмент, які вось смяялася, што отец узгадаў гэты фрагмент пра сапраўдную радасць. Мы таксама падрыхтавалі гэты фрагмент, каб яго зачытаць, і яшчэ каментарый быў да гэтага. Ну, але, можа, скажу так, сваімі словамі. Аднойчы ў святой Марыі Францішак паклікаў брата Лявона і сказаў: «Брат Лявон, пішы». Той адказаў: «Я гатовы». «Пішы», кажа, «у чым сапраўдная радасць?» Прабывае пасланец і кажа, што ўсе прафесары ў Парыжы ўступілі ў ордэн. Напішы. Не ў гэтым сапраўдная радасць. Калі б тое ж самае зрабілі ўсе пралаты, на тым баку Альпаў, арцыбіскупы і біскупы, а таксама кароль Францыі і Англіі, напішы. І не ў гэтым сапраўдная радасць. Гэтак жа, калі б мае браты пайшлі да няверуючых і ператварылі ўсіх у веруючых, калі б у мяне быў ад Бога такі дар, што я аздараўляў бы хворых і рабіў шмат цудаў, кажу табе, што не ў гэтым усім сапраўдная радасць. Вяртаюся з Перуджы і позняй ноччу прыходжу сюды. Зіма, холад такі, што з падолу маёй вопраткі звісаюць ледзяныя сасулькі і раняць мае ногі, а кроў цячэ з раны. І ўвесь я ў балоце, саплівы, акалелы, падыходжу да брамы, і калі доўга стукаў і клікаў, прыйшоў брат і пытаецца: «Хто там?» Адказваю: «Брат Францішак». А той кажа: «Пайшоў вон адсюль. Знайшоў час, калі лазіць тут, не ўпушчу». А калі я зноў настойліваю, адказвае: «Ідзі прэч, ты неадукаваны прастак, ты цяпер тут нікому не патрэбен. Нас цяпер столькі і лепшых за цябе, што ты нам ужо не патрэбны». А далей стаю ля брамы і кажу: «Дзеля Божай любові прыміце мяне пераначаваць». І ён адказвае: «Не выйдзе, ідзі вунь у начлежку да пракажоных і там прасі». Кажу табе, калі захаваю цярплівасць і не разгневаюся, то атрымаю ў гэтым сапраўдную цноту і збаўленне душы. І вось так сапраўды, то чалавек выганяе не з месца нейкага другога чалавека, а выганяе са свайго сэрца, так насамрэч. І ёсць такі вельмі прыгожы тэкст маткі Тэрэзы з Калькуты, што тое, што ў нашым сэрцы, мы можам часамі шукаць шмат рэчаў па-за сваім сэрцам. Багацця, супакою, радасці. Але калі мы не маем гэтага ўнутры, у сваім сэрцы, то мы нідзе гэтага не знойдзем. І самым важным нашым заданнем з'яўляецца, насамрэч, каб знайсці гэта на пачатку праз любоў Божую ў сваім сэрцы. Вось, таму хачу выканаць таксама такі спеў «Паглядзі на крыж», вось, які гаворыць таксама пра сапраўдную любоў. Калі вы яго ведаеце, можете не падпяваць. Менавіта вось таксама гэты спеў быў напісаны тады, калі я цяжка хварэла, і як бы пан Бог даў такое натхненне напісаць гэты спеў, каб, можа, хтосьці, калі будзе мець нейкія цяжкасці, то яму стане лягчэй праз гэты спеў.
Паглядзі на крыж, там чакае цябе любоў. Паглядзі на крыж, Jesús кліча зноў і зноў. Паглядзі на крыж, Бог чакае сваіх сяброў. Паглядзі на крыж, калі хочаш ісці за мной. Гэты крыж цябе ўратуе, стане дарогаю тваёй. З гэтага крыжа абмые Христос цябе сваёю крывёй. Гэты крыж цябе ўратуе і прывядзе да Хрыста. З гэтага крыжа сплывае ласка, любоў да нас твая. Паглядзі на крыж, Jesús кліча за сабой. Паглядзі на крыж, на распятую любоў. Паглядзі на крыж, хто ідзе дарогай той. Паглядзі на крыж, пролівае сваю кроў, каб належыцца кам Богу. Трэба усім вакол служыць, не чакаць пакуль другія, а пачаць сапраўдна жыць. Сэрца, каб любоў дарыла першую чаргу Хрысту, каб усё надзеяй жыла, трэба расквітнець крыжу. Гэты крыж цябе ўратуе, стане дарогаю тваёй. З гэтага крыжа абмые Христос цябе сваёю крывёй. Гэты крыж цябе ўратуе і прывядзе да Хрыста. З гэтага крыжа сплывае ласка, любоў да нас твая. Паглядзі на крыж, там чакае цябе любоў. Паглядзі на крыж, Jesús кліча зноў і зноў. Паглядзі на крыж, Бог чакае сваіх сяброў. Паглядзі на крыж, калі хочаш ісці за мной. Гэты крыж цябе ўратуе, стане дарогаю тваёй. З гэтага крыжа абмые Христос цябе сваёю крывёй. Гэты крыж цябе ўратуе і прывядзе да Хрыста. З гэтага крыжа сплывае ласка, любоў да нас твая. Вычы да чалавека прыйшло свята, неспадзяванае, як першы снег, шчаслівае, як адчуванне палёту.
урачыстае, як зыход сонца, прыйшло да чалавека свята. Прылада гучная, жывая, пляце то нешта шэпча, то спявае, то размаўляе пра жыццё, то ціха скардзіцца, то стогне, то разганяе пыл турбот. А ў нашы сэрцы, нібы ў вокна, хлынае танга і фокстрот, а пад нагамі гітарыста ў чахле збіраюцца рублі. Не плата таленту, брыльянту, а знак пашан і любві. О, чараўнік наш гітарыст, цябе пачуць, якая ўдача. Ты не вникай, сыграй на біс. Душа абуджаная плача. Хоть выбирает ён наугад рэпертуар свой, мы замираем. Твоих мелодий водоспад до слез, до дрыжиков кранае. Землю ты бясконцым потоком, и хаваешь в хмарах блакиты небес, а раскаты перунов сливаются с марой, что праз вокны маланок глядит сам Христос. Обуваешь землю ты старанно и пильно, каб ніводзін куток не застаўся сухим, каб пазбавіць ад непаслухмянасці пылу, а стварэнне з падзякай дае табе ім. Забруілі па вуліцах звонкія рэкі, кроплі ў шыбіны голас рыдм мурхацяць.
Кветкі ў ціхай пакоры прыкрылі павекі, каб на сонцы па ўсёй прыгажосці зазяць. Ад сімфоніі гэтай спакой разліецца па пагорках, па горадзе, праз мітусню. І дасягне нарэшце ён кожнаму сэрцы і пяшчотна атуліць любоўю душу. З першым сонечным променем к нам вырушыць радасць, і вясёлкава ўбачым душы пераліў. Толькі зноўку, што вечару буду я мэрыць, каб сам Хрыстус сэрца маім адпачыў. Вось гэты апошні спеў, які прачытала наша Надзея, гэта быў напісаны Машай Чарняўскай са Смалявічаў. І вось цяпер прагучыць спеў, які таксама быў напісаны спецыяльна для Смалявічаў. Там калісьці наша сястра ставіла сцэнку, вось, і яна папрасіла мяне напісаць спеў, і Бог напісаў пра міласэрнасць Хрыста. Таму вось апошні спеў нашага канцэрту будзе міласэрнасць Хрыста. Милосердность Христа, Божьей лаской сердце льется, той, кто все раздает, той с богатством застанется, небо промень ночи, пробивается сердце, милосердность Христа, кто до Бога имкнется. Милосердность Христа можешь сердце носить, милосердность Христа можешь всем подарить, только треба открыть свое сердце Христу и долони отдать на служение Ему. Милосердность Христа, Божьей лаской сердце льется, той, кто все раздает, той с богатством застанется, небо промень ночи, пробивается сердце, милосердность Христа, кто до Бога имкнется. Милосердность Христа можешь сердце носить, милосердность Христа можешь всем подарить, только треба открыть свое сердце Христу и долони отдать на служение Ему. Милосердность Христа, Божьей лаской сердце льется, той, кто все раздает, той с богатством застанется, небо промень ночи, пробивается сердце, милосердность Христа, кто до Бога имкнется. Милосердность Христа можешь сердце носить, милосердность Христа можешь всем подарить, только треба открыть свое сердце Христу и долони отдать на служение Ему. Браво! Дорогие, хвилиночку, почекайте. Я так, просто говорить не ведаю. Вот думал про святого Францішка. Я думаю, что для кожнага з нас ён з'яўляецца увасабленнем чагосьці такога вельмі простага, шчырага, роднага, глыбокага. І калі так думаў про гэты дзень, і чтоб такога вот у наше святкаванне такое даць, чтобы было падтрункам для нас усіх, я чамусь так адразу про сестру Марыю подумаў, про яе моладзь. Сапраўды, я вельмі удзячны сястра за дар сяброўства, удзячны Богу
Дзякуй, што гэты час раздзелілі з намі і малітвай. Дзякуй вам, дарагія маладыя таленты, за гэту прыгажосць, за гэты дар такой шчырасці, прыгажосці, які вы нам далі. Што-то яшчэ я хацеў сказаць, вот пока можна запусціць наш агентов. Ведаеце, брат Влад сказаў, што трэба ўсё так паважна, і ў канцы можна ж нешта смешнае сказаць, не? Запрашаем вас до нас, бо няма нас дома сейчас. Приезжайте к нам с гарбатой, будзе у нас воды багато. Гумар можна з сабою взять, шчыра ўсіх пачаставаць. Вось і ўсё. Дарагія, працягвайце у такім жа духу. Абавязкова прыедзем і запрашаем вас часцей да нас. Абяцаем, што будзем памятаць пра вас у малітве, каб вашыя таленты Бог узрошчваў вышэй. Дзякуй, што вы ёсць. Запрашаем усіх яшчэ да кірмаша, можа там яшчэ што засталось смачнае. Дзякуй усім, са святам, добрага вечара.